Лабараторыя інтрадукцыі і тэхналогіі ягадных раслін, вядомая таксама як навукова-эксперыментальная база «Журавінка», у Ганцавічах існуе ўжо каля 30 гадоў. Тут выяўляюць найбольш перспектыўныя гатункі малараспаўсюджаных у нашай краіне ягад, такіх, да прыкладу, як журавіны, брусніцы, бружмель. Галоўная спецыялізацыя – буякі. Іх тут больш за 60 разнавіднасцяў. У новым унікальным гадавальніку дарожчваюць саджанцы, атрыманыя шляхам мікракланальнага размнажэння. Основная задача данного питомника – это доращивание хозяйственно полезных растений до стандартных размеров. Микросаженцы будут поступать из лаборатории по клонированию саженцев. Из маленькой части ткани, растительной ткани, будет производиться большое число саженцев. До миллиона штук можно вырастить. Новае сучаснае абсталяванне дазваляе запаўняць спецыяльныя касеты пажыўнай глебай і высаджваць іх у саджанцы амаль у 5 разоў хутчэй, чым гэта рабілася б уручную. Мы получили новое оборудование итальянское. Здесь торфоприемная машина. Сюда загружается торф. Все необходимые вещества, удобрения, микроэлементы мешается. Загружается в торфоприемник. По конвейеру набивается. Пакуль большасць кланіраваных саджанцаў знаходзіцца на адаптацыі ў спецыяльных сховішчах. На плошчы новага гадавальніка яшчэ толькі пачынаюць засяляць зялёных жыхароў. На тэрыторыі ў 2 гектара плануюць размясціць больш за 600 тысяч саджанцаў. Глеба тут высцелена агратканінай, якая прапускае ваду і паветра, але перашкаджае росту пустазелля. Ад сонца расткі абараняе прыценачная сетка. Усталявана сучасная сістэма паліву і асвятлення. Питомник по доращиванию саженцев построен за счет средств Республиканского инновационного фонда. И его общая стоимость составила около 600 тысяч рублей. Несмотря на большие затраты, мы надеемся, что данный питомник будет производить высококачественный посадочный материал, который будет поступать как на реализацию в республике, но и также на экспорт. Плануецца, што ўжо з пачатку наступнага года гадавальнік пачне працаваць у поўную моц. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».